Вон наверх телефон. Это 100 горяю. Уважаемые господа, пройдите перед вас, вот тут вольне місце, щоб ми акуратно побачили і чули. Шановні спадарыні і спадары, мне в этот день вспоминается не самое веселое и не самое лепшее у житті. Хотя день гэты мы привыкли лічыць за великое свято, за святы день. Для мяне вайна пачалася, першыя гукі вайны у верасні 1939 года, калі гукі страляніны артылерыйскіх залпаў даносіліся з нашай заходняй мяжы, калі войскі былого Советского Союза увайшлі у заходнюю Беларусь. А потым 41-й з першымі бамбёжкамі і дарога на ўсход. Крывавая, цяжкая дорога. А скончыў я вайну таксама не ў маі, а ў верасні 45-го года под далеким китайским городом Харбином. Был боцманом, минером и так далее. Или еще не той день, как бы вспоминать подробязно про все это. Я хочу додать до того, что было уже сказано, что наши хлопцы и девчаты, наши земляки лежат не только на полях Европы, от берегов Японии, на сопках Манчжурии таксама нямала полегла моих сяброў, маракоў ціхаакіянцаў, маракоў чырвонасцяжнай амурскай военной флотилии. И калі я вярнуўся пасля войны, адпачынак поехал в Минск, я тут убачыў толькі груды патрушчанай, абгарэлай цэглы, дамы без вокон, да, уласна кажучы, горада і не было. І неўзабаве даведаўся, што вельмі нямногія мае школьныя сябры прыйшлі дамоў з франтоў Вялікай Айчыннай, з партызанскіх лясоў, з падполля. Менавіта ім я прысвяціў верш, які называецца «Памяці сяброў». У ім вы пачуеце імёны, прозвішчы, ні адно з іх не выдумана. Гэта сапраўды тыя мае сябры, якія трапілі ў лік 4, 4, як вы ведаеце, трагічны лік для нашага народа, для нашай землі. Бо кожны 4 загінуў. Памяці сяброў. Я 3-м быў, ці можа 5-м. 4-й лік мінуў мяне. Начамі, з месяцам шчарбатым, вяду размовы аб вайне, а колькі ў сумны лік 4-й маіх патрапіла сяброў. Іх твары з памяці не сцёрты, іх ашчадліва сабраў у кнігу мроеную ўспамінаў. І не згубіўся ні адзін. Паўлоўскі Жэня, ён загінуў, праз Мінск пайшоўшы на Берлін, Дзічкоўскі Вова. Ён у танку згарэў у 19 год. Шаршнёва Рыма, партызанка, скасіў варожы кулямёт, Кульбіцкі Толя. Быў паэтам і лёг з гранатай пад цягнік. Ягудкін Міша знік у гета, як аблачынка дыму знік. Кунцевіч Броня. Ён матросам жыццё аддаў за Ленінград. Быў клас. Было нас 28, і толькі 7 прыйшло назад. Даўно вайны куродым горкі пакінуў мірны небасхіл.
а мне ўначы здаюцца зоркі адбіткам зорак з іх магіл. Яшчэ ў гэты дзень мне хацелася б сказаць: дай Бог, каб тое пакаленне, якое сёння толькі падрастае, ніколі не зведала тых жахаў і вайны, ды іншых, якія выпалі на долю нашага пакалення. Дай Бог, каб не нам, нікому іншаму на нашай зямлі не давялося брацца за зброю, хіба толькі у тым выпадку, калі давядзецца бараніць сваю бацькаўшчыну. Гонар і слава тым, хто палёг за нашу волю, за нашу радзіму. Ліпецкага району будут сказаны прачулыя словы, а мне